Беларускі КДБ уключыў Святлану Ціхановскую і Паўла Латушку ў пералік асобаў датычных да тэрарыстычнай дзейнасці. Усё ж умее беларускі рэжым стрэліць ва ўласнае калена. Павел Латушка шмат гадоў працаваў у гэтай сістэме, дыпламат, міністр. Не раз быў побач з кіраўніком краіны. А калі б нешта здарылася? Як гэта спецслужбы раней не заўважылі, што тэрарыст аказаўся у цэнтры гэтай сістэмы сярод самых давераных кадраў? Зусім кепска працуецца. Са Святланай Ціхановскай сітуацыя яшчэ горшая. У кастрычніку Лукашенка казаў, што дапамог ёй свабодна выехаць з краіны і ледзь не ўласнаручна выдаў Ціхановскай 15 000 долараў, бо, цытата, у яе не было грошаў на жыццё. Пачакайце, ці не атрымліваецца, што Александр Лукашенка мала таго, што адпусціў тэрарыстку на волю, дык яшчэ і фінансаваў яе. Які гэта ў нас там артыкул крымінальнага кодекса за такое цяжкае злачынства? Вітаю вас і запрашаю разам з намі падвесці вынікі гэтага тыдня у студыі Белсат. Гадавіна першай смерці ад COVID-19 у нашай краіне. Героі і антыгероі эпідэміі ў Беларусі. Што, хутчэй за ўсё, рэальная колькасць смерцаў ад каранавіруса ў 2020 годзе сягала 20 000, нават перавышала. Калі мы гаворым ужо на гэты момант, то я лічу, што сапраўднасці рэальная колькасць смерцаў ужо можа перавышаць 30 000. Злучаныя Штаты гатовыя аднавіць эканамічныя санкцыі супраць беларускіх прадпрыемстваў. Ці зробіць гэта Александру Лукашэнку больш дамоваздольным? Да восені беларускія ўлады яшчэ пазмагаюцца, а пасля пачнуць гандаль, у тым ліку гандаль і палітычнымі зняволенымі. І футбольнае расчараванне, калі беларусы зноў змогуць ганарыцца сваёй зборнай. У нас что, футболисты такие себе. Ну, типа, играть не умеют, но слабо очень. Беларусь неўзабаве накрые трэцяя хваля эпідэміі COVID-19. У некаторых суседніх краінах яна ўжо пачалася, і статыстыка даводзіць, што нягледзячы на тое, што медыкі разумеюць хваробу ўсё лепш, рыхтавацца трэба нават мацней, чым да першай і другой хвалі. А год таму беларускія лекары сустракаліся з вірусам упершыню. Мая калега Алена Дубовік сустрэлася з роднымі першага памерлага ад каранавірусу ў Беларусі і сабрала ўспаміны тых, хто лекаваў першых пацыентаў. Виктор Дашкевич стал первым пациентом у Беларуси, чья смерть от COVID-19 подтверждена официально. 75-гадовый актер Колосовского театру помер летась ночью 31 сакавіка у Витебску. Я лічу, што зрабілі ўсё магчымае. Калі тата трапіў у бальніцу, за яго станам сачыў, я лічу, лепшы віцебскі рэаніматар Владимир Мартаў. І гэтаму чалавеку я, напэўна, давяраю больш, чым на 100%. Сказать, все ли сделано, не все, я сейчас, наверное, не готов. Я могу просто вспомнить, что это было действительно столкновение с необычным. Он не внушал вначале опасений. Это был кожвен-диспансер, и вся особенность этой медицинского учреждения, что там не было кислорода исходно, и не было всю первую волну, и его там невозможно было провести. Вторую волну немножко иначе. И когда ему стало хуже, мы его перевели в другую больницу. За яго дыхаў апарат, і мы вельмі спадзяваліся, да апошняга. Я не ведаю, мне здаецца, Дима размаўляў з Владимиром Юрьевичем, і, відаць, ён ведаў. Нет, неожиданно совершенно. Совершенно не готовы были к такому развитию событий. Плохо понятно, что происходит. И очень жалко, да. Паводле афіцыйнай статыстыкі Міністэрства аховы здароўя за перыяд распаўсюджвання інфекцыі ў Беларусі памерлі 2276 пацыентаў з пацверджаным ковідам. Праўдзівасць інфармацыі, якую падаюць дзяржаўныя крыніцы, незалежныя медыі зняпраўджвалі з самага пачатку. Гэтак да Віктара Дашкевіча ў Віцебску памерлі 2 асобы з дыягнаставаным каронавірусам. Але гэта стала вядома дзякуючы журналістам, а не Міністэрству аховы здароўя. У першую хвалю я здымала пра каронавірус у розных гарадах Беларусі. Мы ехалі туды, адкуль паступалі звесткі, ці пра вялікую колькасць памерлых, ці пра перапоўненыя бальніцы. І паўсюль сутыкаліся з адной праблемай. Ніхто з медыкаў размаўляць не хацеў. Нават на умовах поўнай ананімнасці немагчыма было атрымаць амаль ніякай інфармацыі. З чым гэта звязана? У вас быў нейкі загад? Нет. Мы вообще
Такой немножко забитый народ, если честно. Боимся начальства. Ну, в среднем врачи. Вот, боимся потерять работу. И когда ко мне обратились, я начал отвечать на вопросы. После каждого интервью меня все-таки вызывали к главному врачу, который объяснял, Владимир Ильич, что вы делаете, зачем вот это все? Это действительно очень странно, на самом деле. Да. Вообще, правильно объяснять, что мы делаем. Ужо год Міністэрства аховы здароўя штодня публікуе статыстыку распаўсюджвання каронавіруса. І выглядаюць гэтыя лічбы дзіўна. Мы прааналізавалі інфармацыю за 30-й дзень кожнага месяца. Незалежна ад колькасці захварэлых, колькасць памерлых амаль аднолькавая. У траўні сам Лукашенко паказаў дакумент са статыстыкаю, якая разыходзілася з тым, што казалі народу. Аналітыкі параўналі інфармацыю пра адсоткавыя суадносіны смерцяў беларускіх медыкаў да ўсіх смерцяў з іншымі краінамі. Вывучылі звесткі пра смяротнасць у Магілёўскай вобласці, якія адразу з'явіліся, а потым былі выдаленыя з інтэрнэту. І звесткі пададзеныя Беларусю ў Сусветную арганізацыю здароўя. Вынікае, што хутчэй за ўсё рэальная колькасць смерцяў ад каранавіруса ў 2020 годзе сягала 20 тысяч, нават перавышала. Калі мы гаворым ужо на гэты момант, то я лічу, што сапраўднасці рэальная колькасць смерцяў ўжо можа перавышаць 30 тысяч. Калі мы возьмем паказнік залішняй смяротнасці на душу насельніцтва, то Беларусь хутчэй за ўсё апынецца адной з самых пацярпелых краінаў Еўропы, а можа нават света. Пры гэтым захады для стрымлівання пандэміі пачалі прымаць толькі з восені. У лістападзе ўвялі абавязковы маскавы рэжым і адміністрацыйную адказнасць за яго парушэнне. Праўда, гэта не спалохала ўсіх беларусаў, ды і штрафы былі рэдкія. У канцы кастрычніка праз эпідэмічную сітуацыю Беларусь закрыла на выезд наземныя межы. На колькасць захварэлых гэта не паўплывала. А ў канцы 2020-го стартавала вакцынацыя ад каронавіруса. Што ўвогуле у нас з каронавірусам зараз? В принципе, наверное, все осталось на том же уровне, потому что смертность, я так понимаю, у нас стоит примерно так же тоже на одном уровне, поэтому, наверное, все-таки, если по лечению брать, то не очень изменилось много лучше. По защите врачей, и насколько я владею ситуацией, у нас, по крайней мере, каких-то перебоев в защите не было. Ну и, естественно, когда идешь на вызов к пациенту, вызывает плохо, а там температура, у тебя только маска, действительно. Ці правдивая у нас статистика? Да, действительно, скорее всего, умирает 8 человек, но это, наверное, дают усредненные цифры по каждой ковидной больнице. В день? Сейчас немного, 2-3 человека в день. В ковидном корпусе. 2-3 человека в день у одной Витебской больницы? Нет, у нас большая больница. То есть мы сравнимы только с областной, например, да, то есть. И если говорить про третью волну, надо готовиться. Опять же, главное – это кислород. Это не лекарство. Нет глобальной задачи встретить третью волну. Нет ее просто. Она не звучит. Нет обновления ресурсов материальных. Ці лічыце вы, што наш народ адказна падыходзіць да гэтай інфекцыі, да свайго здароўя? Люди адекватные. Они адекватны тому, что им сообщают, что они получают информацию. Какую информацию они получают, так они и реагируют. Вот. Поэтому вообще перекладывать вину на пациента, вы знаете, это старая школа, она замечательная. Старый врач говорит, вы знаете, мир больной, он сам виноват. Это вообще какая-то дикость на самом деле. Мы просто как государственные структуры просто не готовы к встрече с прекрасным. Все. Понимаете, у них же, как сказать, установка, у нас все хорошо. В Минске, как и в Витебске, пойти вниз, хотя мы не видим роста в Минске сейчас, и это счастье. Даже уже в минус пошли. Это хорошо. І жыве паводле такіх установаў не толькі беларуская ўлада. Калі взять, скажем, десятку найбольш цэнзураваных краін свету, маючы на увазе Эрытрэю, Экватарыяльную Гвінею, В'етнам і Беларусі у тым ліку, то вось у гэтым шэрагу краінаў смяротнасць па афіцыйных дадзеных надзвычай малая. Гэта, конечно же, намекае на тое, што все гэтыя краіны робяць цэнзуру і гуляюцца са статыстыкай. Адзінае, што застаецца беларусам, асабліва на падыходзе трэцяй хвалі, адказна выконваць захады бяспекі і аналізаваць інфармацыю з дзяржаўных крыніцаў. Алена Дубовік, Белсат. Мы ж тым часам пацікавіліся ў беларусаў, чаму у нас па афіцыйнай статыстыцы самая нізкая смяротнасць ад ковіду сярод суседніх краінаў. І ці сутыкаліся яны, ці іх блізкія з гэтай хваробай. Правялі мы гэтае пытанне ў Віцебску, бо нават па дзяржаўнай статыстыцы на пачатковым этапе
Віцебская вобласць пацярпела ад ковіду больш за іншыя рэгіёны. Зараз звестак па вобласцях мы не маем, бо Мінздароўя перастала іх публікаваць. Навошта ж беларусам такія падрабязнасці? Менавіта віцебскія лекары, калі з боку чыноўнікаў панаваў поўны інфармацыйны вакуум, першымі ў Беларусі пачалі размаўляць з журналістамі і задаваць уласныя пытанні. Владзімир Мартаў, Расціслаў Савіцкі і іхныя калегі з віцебскай гарадской клінічнай больніцы хуткай медычнай дапамогі. З Віцебску быў першы памерлы ад каранавірусу і першы медык ахвяра новай хваробы, 47-гадовая медсестра Святлана Кісялёва. Замест медалёў, ардыноў і дзяржаўных падзякаў рэжым узнагародзіў таго ж анестэзіолага Мартава звальненнем. А годам раней звольнілі з працы ягонага кіраўніка, галоўнага лекара шпіталю Сергея Лазара. Але давайте вернемся да адказу віцеблянаў. Ну, вы видите, вот, что сама территория большая, белорусов мало. Вот и все. Потому что статистика врет. Ну, вы знаете, я сторонник того, что коронавирус вообще не существует. Я не ношу маску. Вот. Да, люди умирают, но это модифицированный какой-то грипп. Надо с этим разбираться. Наверное, белорусы крепкие. Я думаю, что этот вопрос нужно задать тем, кто делает эту статистику, и кто публикует, и кто считает. Потому что нестандартная из-за того, что неправильно нас информируют. А чему так? Одному Богу известно, почему так. Я думаю, что зависит и от политики государства, и от здоровья людей. Ну, в принципе, я думаю, что многие дома просто сидели, болели, что мы просто не знаем достоверной информации. Может, люди в Беларуси крепче по здоровью будут. Может быть, где-то немножко не договаривают, может быть. А может и так действительно. Нет. И детки, близнецы, и дочка, и внуки, все нормально. Ну, мне не делали тест, и сказали, просто сказали, что не будут. И я очень сильно страдала температурой, у меня были сильно головокружения. На лекции я чуть не потеряла сознание. Ну, короче, это был кошмар. Есть не хотелось. Да, перенесли. Как обычный грипп. Просто с небольшими осложнениями. Я могу больше сказать еще наверное, до этой истерии, которая началась, я тоже переболел. В принципе, у меня симптомы были такие же, но это было, наверное, за месяца-два, когда начались первые сообщения. Хварэлі. Але не улічана ў афіцыяльнай статыстыцы. А чему так? Не ведаю. Почти все. Да, почти все. Все бабушки, дедушки заболели, но выздоровели. И один родственник умер в итоге. Мама перехворела, но, к счастью, легкой формы коронавируса. Племянники брали тесты в легкой форме. Племянник, а племянница, чуть-чуть побольше. Но сейчас уже работают, выздоровели. В очень легкой форме. Это в такой форме, что если бы не исследование, я бы не определила, что у меня было это заболевание. Да, у меня болели родственники коронавирусом, слава богу, все живы-здоровы. Гостем нашага вечаровага эфіру Расціслаў Савіцкі, анестэзіолог рэанімацыйнага аддзялення Віцебскай гарадской клінічнай больніцы хуткай медычнай дапамогі. Расціслаў, добры вечар. Здравствуйте. Вось зараз мінуў год ужо ад тых падзеяў. Можа, ўжо крышачку не так гэта ўсё выглядае так, калі гэта было ўсё ўпершыню. Ведаеце, я спецыяльна адмыслова паглядзеў яшчэ раз тыя артыкулы, якія выходзілі год таму, калі з'явіўся гэты вірус. І тады вы нават пісалі, што у шпіталі вашым, дзе вы працуеце, паверхі запаўняліся цягам дня. Проста так хутка прыбывалі пацыенты, што лекарам прыходзілася сартаваць пацыентаў па цяжкасці, як на вайне. Што вы змянілася за гэты год? Скажем так, стало меньше страхов. Стало больше осознанности, с чем мы пытаемся бороться. Более-менее мы имеем какую-то картину клиники, течения заболевания, и мы можем оценивать более-менее здраво тяжесть пациентов, что крайне важно. Поэтому сейчас меньше паники, больше плановой работы, больше стабильности, скажем так, в этом плане. Вясной 2020 года, вось на пачатку гэтай эпідэміі, у разгар яе ў Віцебску, вас выклікалі ў ваенкамат. Тады справа нейкім чынам скончылася пазітыўна. Ці вяртаўся ваенкамат да гэтай справы, ці не спрабавалі вас зноў выцягнуць з аддзялення і адправіць у войска?
Пытались по осени, в осенний призыв мне призвать снова, однако все решилось путем нахождения нужного диагноза, по которому я стал негоден в мирное время. К сожалению, мне для того, чтобы его подтвердить, пришлось потратить 1,5 года на подтверждение самого диагноза, пройти дважды через госпитализацию в больнице, несколько других врачей смежных специальностей, но благо, что все это решилось именно таким путем. Ну, дзякуй Богу, што хоць так. Ведаеце, я таксама шмат думаў пра тое, чаму ў Беларусі так няшмат лекараў гаворыць адкрыта пра праблемы, пра сітуацыю з ковідам у Беларусі. Вось ці ў вас ёсць пэўнае сваё тлумачэнне, чаму менавіта ў вашым шпіталі вы, вашыя калегі, першымі пра гэта загаварылі, і па сутнасці, як калектыў, вы так і засталіся адзінымі, хто вялікім калектывам пра гэта выказваўся. Былі таксама ў Беларусі адзінкавыя лекары з іншых і шпіталёў, з іншых структураў, якія казалі такім ці іншым чынам пра тое, што адбываецца. Дзяржаўныя, канешне, я рэпартажы не беру і не кажу пра дзяржаўныя СМІ, таму што там ніколі ніякай крытыкі не гучала, там усё заўсёды было цудоўна. Як вы для сябе тлумачыце, што менавіта вось вашая больніца хуткай дапамогі ў Віцебску аказалася вось такой адкрытай да журналістаў і да грамадства, распавядаючы, што там адбываецца? Ну, скажем так, не сказать, что вся больница наша, она рассказывала про коронавирус в целом. У нас некоторые врачи высказывались открыто, некоторые все-таки держали сомнения при себе, но изначально, еще где-то год назад все это начиналось, позиция нашей администрации была такова, что они не запрещали нам ни о чем говорить. Они не пытались нас как-то умолчать, закрыть эту ситуацию, чтобы мы не выносили все это на слушание, на другие. В этом плане нам немножко повезло, когда была еще предыдущая администрация. Почему наши врачи согласны были на все это говорить? Потому что у нас очень много думающих врачей, умных, которые понимают, что чем больше осведомленность самого населения по поводу самой проблемы, тем будет проще и нам, врачам, подходить к лечению таких пациентов, которые осведомлены о том, с чем мы боремся. Потому что они знают, что нужно рассказывать, что нужно понимать, как нужно себя обезопасивать и так далее. Сейчас, секундочку, пытаюсь сформулировать мысли. Менавіта таму вы распавядалі пра гэта, каб інфармаваць дадаткова пацыентаў, я так разумею. Але ці вось не за гэтае ваше свабоднае выказванне, ці не за тое, што вы казалі, што ваш кіраўнік на гэта не рэагаваў, ён і пазбавіўся сваёй пасады. Вашага галоўнага лекара звольнілі яшчэ тады, вясной 2020 год таму. Ну, к сожалению, у нас нет официальных данных, почему его именно сняли. Но если судить по тому стечению обстоятельств, которые в итоге сложились, скорее всего, именно за счет того, что мы не побоялись открыть рот, скажем так. Але сітуацыя з Уладзімірам Мартавым, у аддзеленні якога вы працуеце, ёсць сумневы наконт таго, што ён паплаціўся сваёй працай менавіта з-за таго, што ён распавядаў адкрыта пра сітуацыю? Ну, здесь даже никаких сомнений нет. Здесь именно политическая ситуация. Его просто не хотели ему давать рассказывать дальше ситуации, которые происходят. Ростислав, скажыце, што вы адчуваеце вось пасля году гэтага ковіду, пасля таго, што адбывалася цягам гэтага году таксама, пасля вось гэтай маніпулявання статыстыкай Міністэрства аховы здароўя, пасля звальненняў лекараў, вы адчуваеце, што вы стомлены і у вас амаль вычарпаныя сілы, ці наадварот, вас гэтая сітуацыя ўзмацніла і вы адчуваеце сябе больш загартаваным, падрыхтаваным? Ну, здесь двоякая ситуация. С одной стороны, да, усталость накопилась очень большая. Пациенты, к сожалению, тяжелые, и учитывая нашу специфику работы в реанимации, чаще всего мы не видим положительного эффекта от нашего лечения. А это, к сожалению, очень сильно бьет по морали персонала и, в частности, каждого врача. Что нас закрепило и что нас вообще пытается удержать на плаву, это именно вот наша солидарность и мы понимаем, что кроме нас никому больше помогать.
Либо мы будем лечить, либо мы будем стараться, либо никто за нас эту работу не сделает. И поддерживаем друг друга по возможности, как только можем. Дзякуй вам вялікі за гэты каментарый. Вялікі вам дзякую таксама за вашу працу, за нелёгкую працу у барацьбе з ковідам і ўвогуле за лекаванне пацыентаў. Расціслаў Савіцкі, лекар-анестэзіолог, быў з намі на сувязі. Ну а мы працягваем размову журналістка інфармацыйнага агенцтва «Белапан» Тацянай Бублікавай, якая ўжо год піша пра эпідэмію і шчыльна займаецца гэтай тэмай у Беларусі. Таня, прывітанне. Добрый вечер, Игорь. Хочу пачаць нашу размову з рэфлексіі такой тваёй, можа, наконт таго, як увогуле супрацоўнічаецца журналісту беларускаму з Міністэрствам здароўя і агулам з сістэмай нашай аховы здароўя, таму што Беларусь даволі спецыфічная ў гэтым плане краіна, і як увогуле складаецца супраца з афіцыйнымі прадстаўнікамі? Уся статыстика, уся інфармація, якая датычыць ковіду, у нас рэгулюецца Міністэрствам аховы здароўя. І нават калі ты звяртаешся да нейкіх падначаленых структураў, то яны ўсе накіроўваюць да Мінздароўя. І таму мы шчыльна імкнуліся супрацоўнічаць з Юліяй Александровнай, гэта прэс-сакратар Мінздароўя. І у нас склаліся даволі такія актыўныя стасункі, але ні на воднае маё пытанне яна дакладна не адказвае. Афіцыйныя запыты праз тэлеграм, тэлефанаванні, амаль усё застаецца без адказу. Адзінае, што яна мне адказала, і гэта нават было, адзінае, што она мне адказала, гэта была нейкая там падрабязнасць пра тое, як трэба лічыць колькасць вакцынаў. Усе астатнія, нават афіцыйныя запыты праз e-mail засталіся без адказу, уявіце сабе. Адзінае, што я змагла паназіраць, што адказы на тыя пытанні, которые мы дасылалі ад Белапану, я заўважала праз некалькі тыдняў ці праз месяц на сайце Белта, так? Вельмі цікавая сітуацыя. То бок адказ прыходзіў толькі не таму, хто яго адпраўляў. Ты збірала... І не адразу. І не адразу. І не адразу. Ты збірала вельмі шмат статыстыкі, апрацоўвала яе таксама. У цябе ёсць, пэўна, свае нейкія ўражанні ад таго, як яе складалі, ці ніколі не было меркавання, што, напрыклад, ёй маніпулююць, бо шмат хто кажа, што беларускае Міністэрства аховы здароўя ўсё ж такі маніпулюе статыстыкай. Нават калі дапусціць, што беларускія афіцыйныя дадзеныя адпавядаюць рэчаіснасці, то нашыя лічбы выглядаюць даволі казачнымі ці нават занадта аптымістычнымі на фоне статыстыкі суседніх краінаў ці краінаў еўрапейскіх з насельніцтвам аналагічным нашаму. Ну вот глядзіце, калі мы параўноўваем Беларусь з Расіяй, Украінай або еўрапейскімі краінамі такімі як Аўстрія, Швецыя, то вынікае, што паводле афіцыйнай статыстыкі у нас захворванні выяўленыя на самыя ніжэйшыя, чым ва ўсіх гэтых краінах. Цікава? Цікава. Пры тым, што ўзровень тэставання амаль аналагічны. І пры гэтым у нас такая, проста фантастычная статыстыка па смерцях. Калі ў сярэднім у краінах з насельніцтвам аналагічным нашаму смяротнасць на 1 мільён насельніцтва больш за 1000, яшчэ раз скажу, больш за 1000 людзей з мільёна памірае ад ковіда, то у нас 145. То бок нейкая анамалія ў нас склалася ў Беларусі, ось такая беларуская анамалія, ці яна статыстычная, ці рэальная? Так, і калі паглядзець нават на краіны-суседкі, дзе ўзровень захворвання такі ж, як і ў нас, паводле афіцыйнай статыстыкі, гэта Расія і Украіна, то ў нас смяротнасць амаль у 3 разы ніжэйшая, чым у іх. І з гэтага можна рабіць пэўныя высновы. Я думаю, так. У нашай краіне, дарэчы, яшчэ дэ-факта засакрэчаная статыстыка па рэгіёнах. Калісьці яе на самым пачатку эпідэміі публікавалі, пазней чамусьці яна знікла, то бок ніхто не ведае, у якім рэгіёне, там жыхары Магілёва умоўнага, не могуць даведацца, што ў гэты момант у іх, магчыма, пік эпідэміі, не варта ісці на канцэрт, а лепш застацца дома. Ці ёсць нейкія ўскосныя прыкметы, па якіх можна вызначаць, што вось там ці у іншай вобласці нейкай ёсць зараз пік эпідэміі?
Так, ёсць ускосная прыкмета, гэта забяспечанасць вакцынамі медычных работнікаў у першую хвалю вакцынацыі. Па нашым запыце была дадзена разбіўка па рэгіёнах, колькі медыкаў будзе прышчэплена з кароны у Мінскай вобласці, у Гомельскай, у Віцебскай і ў іншых рэгіёнах. То высветлілася, што ў Гомельскай вобласці больш за ўсё было ахвотных і больш за ўсё вакцынаў было распаўсюджана адносна ўсёй краіны. І з гэтага мы робім такі ускосную выснову, што ўсё ж такі запатрабаванасць Гомельскай вобласці яна была найвялікшай. Таня, ці ты таксама маеш нейкае сваё меркаванне наконт таго, чаму ў Беларусі гэта ўсё засакрэчваюць? Вось у чым прычына таго, што ад беларусаў хаваюць грамадска па сутнасці значную інфармацыю? Ну, гэта парушае ўсе законы логікі і ўвогуле законы нават, калі дзяржаўныя органы, якія існуюць на падаткі беларусаў, хаваюць грамадска важную інфармацыю. Ну, глядзіце, трэба глядзець, каму гэта выгадна, так? Калі ты у тым сэнсе, што калі ты засакрэчваеш смяротнасць, калі ты засакрэчваеш узровень захворвання, то і пытанне да цябе з пункту гледжання рэагавання на гэтыя выклікі і небяспеку для грамадскага здароўя просто здымаюцца. Калі мы не маем рэальнай карціны праблемы, то і якія могуць быць пытанні да ўладаў. Такім чынам улада забяспечвае сябе ад прэтэнзій грамадскасці. Гэта маё асабістае меркаванне. Даволі сумна ўсё гэта чуць. Дзякуй табе вялікі за гэтую размову. Тацяна Бублікава, журналістка Белапан, інфармацыйнае агенцтва Белапан, якая шчыльна займалася тэмай ковіду у Беларусі, была нашай суразмоўцай. Ну вось на гэтым тыдні і стала вядомая прычына хамаватасці беларускай дыпламатыі ў дачыненні да Злучаных Штатаў. На пазамінулым тыдні адміністрацыя Джо Байдена публічна абвесціла пра намер аднавіць замарожаныя эканамічныя санкцыі ў дачыненні да 9 беларускіх прадпрыемстваў. Большасць экспертаў пагаджаецца, што ніякіх значных наўпроставых эканамічных стратаў для рэжыму яны не прынясуць. Але ўскосны эфект ад іх усё ж будзе. Кола краінаў, якія і так не хочуць мець ніякіх кантактаў з Беларусю, стала павялічваецца. А зараз уявіце сабе бізнес з любой кропкі свету, які па нейкай прычыне задумаўся інвеставаць грошы ў Беларусь або гандляваць з намі. Ледзь не першае, што трэба зрабіць, праверыць, а ці няма нейкіх міжнародных абмежаванняў. Навошта камусьці дадатковая рызыка ў выглядзе наступстваў ад самай магутнай эканомікі ў свеце? Дасягненні шматгадовай працы беларускай дыпламатыі для нармалізацыі дачыненняў са Злучанымі Штатамі могуць быць страчаныя ўжо праз некалькі тыдняў. Вашынгтон гатовы вярнуць замарожаныя з 2015 года эканамічныя санкцыі супраць шэрагу айчынных прадпрыемстваў. Пры гэтым Менску пакідаюць магчымасць годнага, хоць і малаімавернага выйсця. Гэты крок можа быць адменены, і мы заклікаем беларускія ўлады дазволіць нам зрабіць гэта, перадусім вызваляючы ўсіх палітычных зняволеных. Рэжым Лукашэнкі ўсё яшчэ можа прыняць неабходныя захады, каб змяніць хаду падзеяў, вызваляючы тых, хто проста мірна выказваў сваю нязгоду з уладамі або асмеліўся удзельнічаць у выбарах. Санкцыі ў дачыненні беларускіх прадпрыемстваў увялі пасля беларускіх прэзідэнцкіх выбараў з 2006 года. Амерыканскі Мінфін увёў абмежаванні супраць канцэрну Белнафтахім і яго кампаніі дачкі Белнафтахім США. Замарожваліся банкаўскія рахункі канцэрну на тэрыторыі США і спыняліся эканамічныя стасункі з ім. Праз 2 гады санкцыйны спіс папоўнілі яшчэ 3 дачынныя прадпрыемствы Белнафтахіму: Лакафарба, Шкловалакно і Беларускі нафтавы дом. Пасля чарговых прэзідэнцкіх выбараў і хвалі рэпрэсіяў 2010-2011 гадоў пад санкцыі трапілі яшчэ 4 беларускія прадпрыемствы, таксама звязаныя з Белнафтахімам: Нафтан, Горадня Азот, Горадня Хімвалакно і Белшына. У кастрычніку 2015 года Вашынгтон пабачыў, цытата, «пэўнае паляпшэнне ў галіне правоў чалавека». Пасля вызвалення палітвязняў санкцыі замарозілі, і штогод замарозка працягвалася. Сёння, калі лічба палітычных вязняў набліжаецца да 3,5 сотняў, а працягу замарозкі не можа ісці гаворкі, сцвярджаюць у Вашынгтоне. Санкцыі супраць гэтых прадпрыемстваў яны не наносяць такой вельмі значнай шкоды для беларускай эканомікі. З іншага боку, узмацненне санкцыйнага рэжыму супраць Беларусі робіць увогуле супрацоўніцтва з Беларусі і беларускімі прадпрыемствамі даволі таксічным.
для міжнароднага бізнесу, гэта ускладняе пытанні увогуле інвестыцыяў у Беларусь, выхаду там беларускіх прадпрыемстваў на міжнародныя рынкі. Палітычная аглядальніца Ольга Харламова пагаджаецца, што вяртанне санкцыяў у старым выглядзе амаль не нясе эканамічных стратаў для Беларусі, а толькі рэпутацыйную і псіхалагічную пагрозу. Санкцыі ў адносінах да тых прадпрыемстваў, якія былі ў санкцыйным спісу раней, яны ў прынцыпе неістотныя. Таму што любыя санкцыі, яны непрыемныя, яны вельмі стратныя пэўны час. Першых 1,5 гады крытычна непрыемныя, а пасля дзяржава вучыцца знаходзіць абыходныя шляхі. Рэгіструюцца новыя прадпрыемствы, шукаюцца там якія-небудзь пракладкі, шукаюцца іншыя магчымасці супрацы. Папярэднім разам у адказ на эканамічны і рэпутацыйны ціск Менск у 2008 годзе адклікаў свайго амбасадара і настойліва прасіў скараціць лічбу амерыканскіх дыпламатаў у Менску. Дамовіліся пра адмену санкцыяў і зняцце абмежавання на лік работнікаў амбасадаў акурат перад апошнімі прэзідэнцкімі выбарамі. Сёння мала хто верыць, што пагроза вяртання старых санкцыяў прывядзе да вызвалення соцень палітычных вязняў. Калі ўнутры Беларусі не будзе ніякага ціску, то самі па сабе ніякія міжнародныя санкцыі не паўплываюць на вельмі хуткую змену. Натуральна, беларускі ўлады заклапочаныя гэтымі санкцыямі, гэта іх турбуе. Яны не хочуць, каб яны ўзмацняліся, былі ўведзены супраць Беларусі. Але мы не можам казаць пра санкцыі як вырашальны інструмент у пытанні вызвалення палітычных вязняў альбо лібералізацыі ўнутранай сітуацыі ў Беларусі. Толькі беларусы, толькі беларускі народ могуць паўплываць на стварэнне такіх умоваў, калі яны будуць вымушаныя адпусціць палітычных вязняў. Нагода для паляпшэння сітуацыі ў краіне гэта складаная эканамічная сітуацыя. Вот на сёння беларускі ўрад беларускія ўлады з цяжкасцю, але гэтую сітуацыю трымаюць. Насамрэч, такога запаса трываласці засталось зусім не шмат. Да восені беларускія ўлады яшчэ пазмагаюцца, а пасля пачнуць гандаль, у тым ліку гандаль і палітычнымі зняволенымі. Будучая амбасадарка США ў Беларусі Джулі Фішер ужо нават дала прысягу ў якасці новага кіраўніка дыпламатычнай місіі ў Беларусі. Аднак дагэтуль яна не завітала ў Менск. Амбасадарка толькі сустракалася з прадстаўнікамі беларускай апазіцыі ў выгнанні. Ірына Карніенка, Белсат. А тэму санкцыяў міжнароднай сітуацыі вакол Беларусі абмяркуем з маімі госцямі і пачнем з палітолага Сергея Николюка. Спадар Сергей, добрый вечер. Добрый вечер. Спадар Сергей, што вы думаеце пра санкцыі эканамічныя з боку США? Ці ўвогуле яны нейкім чынам паўплываюць на дамоваздольнасць рэжыму, на тое, што Александр Лукашенко сядзе за нейкі стол перамоваў, напрыклад? За 26 лет существования так называемой белорусской модели она практически полностью переключилась на Россию, а на Запад поставляет только нефтепродукты и калийные удобрения. Это ее главный товар, который независимо от санкций Европа будет покупать. Поэтому чисто экономические санкции, я думаю, не имеют возможности, так сказать, надавить на белорусскую власть и заставить ее изменить внутреннюю политику. Спадар Сергей, давайте до нашай размовы далучым нашага другого гостя, спадар Андрей Суздальцаў з вышэйшай школы эканомікі Москва. Добрый вечер. Добрый вечер. Сергей, привет. Спадар Андрей, санкцыі США гэта прымушэнне, паводле таго, як яны сабе это ўяўляюць, гэта прымушэнне Беларусі да дыялогу з прыхільнікамі пераменаў і ціск, каб рэжым вызваліў палітвязняў. Вось на мінулым тыдні расійскі журналіст Алексей Венедиктаў казаў пра тое, што Расія таксама збіраецца удзельнічаць у гэтых перамовах пры пасярэдніцтве АБСЕ. І што вы на гэты конт думаеце? Ці Крэмль ужо вызначыўся, ён паставіў на Александра Лукашэнку і называе падзею Беларусі як бы ўнутранай справай, ці ўсё ж такі гатовая Москва удзельнічаць у нейкіх перамовах по Беларусі? Москва не будет участвовать ни в каких переговорах по Беларуси, потому что считает, что белорусская тема – это тема российско-белорусских отношений.
никаких диалогах участия США, там, Европа, она участвовать не будет. Больше того, она будет давить на Лукашенко, чтобы он в этих переговорах не участвовал. Так что это, я понимаю, сказать, постоянно такие заявления господина Венедиктова, но вы знаете, мы этот этап уже пережили. У нас все политологи сначала стали вирусологами, а потом большими специалистами по Беларуси. Вот такие специалисты и объявляют такие вещи. Напоминаю, не до этого Венедиктов говорил, что будет посредничать в переговорах Швеция. Вот с чего непонятно. То бок, на ваш погляд, тое, што адбываецца ў Беларусі, Москва не будзе ў гэта ўмешвацца ніякім чынам. Ну, во всяком случае, до сегодняшнего дня не вмешивалась. И пока мы никаких сценариев не видим. Вот. Ну, а что вмешиваться? Куда вмешиваться-то? Ведь ситуация стабильная в республике, все нормально. Вы сапраўды ў гэта верыце? Я в это не верю, но я просто гляжу на ситуацию со стороны того же России. Все нормально, все работает. На улицах никого нет. Ну, то есть вот в этом формате ведь в России свои национальные есть интересы, свои вот проблемы. И зачем втягиваться в проблемы соседнего государства, которое говорит о том, что независимо, суверенно? Вы думаете, Лукашенко был бы благодарен? Нет, он скажет потом, что это было вмешательство в Россию, внутренние дела. Спадар Сергей, Александр Лукашенко паспеў нават увесці контрсанкцыі супраць краінаў, якія будуць уводзіць супраць Беларусі санкцыі, ці ўжо ўвялі. Пакуль што незразумела, што там у гэтых санкцыях будзе, яны не вызначыліся канкрэтна па пазіцыях. Але як вы думаеце, гэта нейкі люстэркавы крок дыпламаты, вось тое, што вымагаецца заўсёды, кажа дыпламата, і яна заўсёды люстэркавая. Калі хтосьці прымае, то мы таксама прымаем. Ці гэта нейкі несімметрычны адказ Беларусі? Я думаю, вы в своем вопросе дали одновременный ответ. Но при Запад организует санкции, мы же должны тоже как-то на это прореагировать. Ну, как можем? У Запада небольшие возможности, а у нас с точки зрения санкций возможностей еще меньше, но не надо же лицом в грязь ударять. Для этого надо падать на спину, и все будет нормально. То бок гэта прынята толькі для того, каб захаваць твар? Ну, я думаю так, потому что, ну, какие рычаги воздействия у Белоруссии на Европу? Это же смешно рассуждать на эту тему. Спадар Андрей, ці вы думаеце таксама, што вось гэтыя контрсанкцыі, якія прыняў Александр Лукашенко, гэта проста для захавання твару? Это смешно, потому что мы прекрасно знаем, что контакты с Западом Лукашенко не сорваны, они существуют. Для этого есть Владимир Макей, и он эти контакты продерживает. И еще у нас всегда были очень большие сомнения насчет того, что нужно ли Западу, сказать, свержение авторитарного диктаторского режима Беларуси. Ведь для Запада вопрос не в Беларуси, а в России. А пока Лукашенко у власти в Минске, союзного государства не будет, российско-белорусской интеграции не будет, российская база на территории Беларуси не будет. Россияне будут, как по словам Лукашенко, как грязное пьяное быдло, как он называет нас. И все остальное, все это радостно транслируется на европейские каналы и американские тоже. Это инструмент против России, который Россия по каким-то вот таким вот понятиям странным пытается, в общем, многие годы финансировать. Так что тут разговор не вокруг Минска, но вопрос разговора Вашингтона и Москвы. Спадар Андрей, але я тады не разумею, бо тут ёсць пэўнае супярэчанне. З аднаго боку вы кажаце, што Расія не будзе ставіць на Александра Лукашенко, з другога боку вы кажаце, не будзе ніякага саюза, пакуль ён сядзіць. Дык чаму тады не паставіць на прыхільнікаў пераменаў і, не ведаю, не прывесці да нейкага саюзу, да набліжэння адносінаў, да нейкіх нармальных, нарэшце, адносінаў паміж Расіяй і Беларусью? Установление любых контактов сейчас с оппозицией, это фактически означает уничтожение режима мгновенно. Главная его опора – силовики. Если силовики не почувствуют за спиной Лукашенко России, они, считать, его бросят. То есть это элементарный инструмент его свержения. Но вопрос, на кого свергать? Вот напоминаю вам, что все сторонники перемен, о которых вы говорите, они, в общем-то, занимают жесткую антироссийскую политику. И они ведь ни разу на Россию реально не выходили. И все разговоры о том, кто кто-то звонил, там, и так далее, не было этого. Этого не было и не будет. Поэтому видите, что нам Путину упасть в ноги Тихановского, сказать, вот, Светочка, давай, вот тут у нас проблемка, там, и так далее. Ну, ребята, если вам это не надо, то зачем тут в Москве?
Але ўнутры Беларусі шмат хто лічыць, напрыклад, Віктара Бабарыку прарасійскім палітыкам. Таксама амбасадар Мезенцаў казаў, што на яго выходзілі пэўныя беларускія прыхільнікі пераменаў. Спадар Сергей, вы пагаджаецеся са спадаром Андрэем Суздальцевым наконт таго, што ў Беларусі няма на каго ставіць Расіі? Ну, во-первых, если Россия и подумает поставить на другую фигуру, то, я полагаю, это будет фигура из номенклатуры. А какая это будет фигура, ну, сейчас рассуждать бесполезно, ведь существует пословица «не буди лихо, пока тихо». Лукашенко контролирует в целом ситуацию в Белоруссии, и поэтому создавать дополнительные неопределенности Кремлю абсолютно не нужно. Я вам задам яшчэ апошняе пытанне, можа па чарзе, спадар Андрэй. Ці беларускія вось гэтыя антысанкцыі не прывядуць да таго ж выніку, як і ў Расіі? Шэрыя вельмі схемы рознага імпарту. З аднаго боку, Расія можа недзе нават і выйграла, таму што сапраўды некаторыя галіны прамысловасці адраджаюцца, калі няма канкурэнцыі, то можна будаваць сваё, але іншыя галіны, напрыклад, памерлі, так, вельмі цяжка ім ва ўмовах санкцыяў. Напрыклад, тая ж авіапрамысловасць і некаторыя самалёты не могуць дабудаваць ужо гадамі з-за гэтых санкцыяў. Ці ў Беларусі не будзе такога ж, прабачце, калі ласка, вось такого ж эффекту? Во-первых, все-таки отучились, что экономика Беларуси, она небольшая. И, в общем-то, совершенно правильно говорил коллега Николюк, о том, что большая часть экспорта, в принципе, идет в российскую территорию, российский рынок. А там только нефтепродукты и калий. Кстати говоря, очень странно, почему вот такие вот мощные штабы оппозиционные, находящиеся за рубежом, они не перекрыли экспорт белорусских нефтепродуктов в Европу. Не смогли это сделать. В общем-то, это, в принципе, главное, такой был бы сильный удар по режиму Лукашенко. Это валюта, которую получает этот режим. Они это сделать и не захотели. Мы этого не знаем. Вот. В отношении того, что как повлияло на ситуацию в России санкции, вы знаете, технологически мы все вопросы решаем. И самолеты наши поднимаются в воздух. У нас есть другая проблема. Любые санкции – это практически бан на инвестиции. То есть кто будет инвестировать в страну, которая находится под санкциями. Для Беларуси это почти катастрофа, потому что началась деиндустриализация, и та экономика, которая была вполне новая в 80-х годах, она сейчас устарела. А новых технологий, новых инвестиций нет. И не будет, пока есть режим Лукашенко. Он топит экономику страны. Вот в чем беда. Спадар Сергей, ці вы лічыце таксама, што контрсанкцыі, магчыма, будуць мець негатыўны эффект на саму беларускую экономику дадатково? Ну, во-первых, я не думаю, что они будут масштабными. На что санкции-то? На древесину? Ну, вряд ли. Ведь не поставлять же древесину в Россию. Там чего-чего, а древесины хватает. А все остальное за 26 лет уже отработалось. Что поставляла Беларусь, то и будет поставлять. Никуда она не денется. Валюта ей нужна. Тем более надо рассчитываться с долгами. А все внешние долги и многие долги внутренние государственные, они же в валюте. И тем более у многих предприятий долги в валюте. Так что это будет, ну, только для виду что-то. А реально на экономику Белоруссии в отрицательную сторону контрсанкции не повлияют. Дзякуй вам вялікі за гэтую размову, за ваши каментары. Сергей Николюк, палітолог з Беларусі, а таксама Андрэй Суздальцаў, вышэйшая школа эканомікі Москва. Да пабачэння, зычу вам добрага вечара. А зараз пералік падзеяў мінулага тыдня, якія важна ўзгадаць. Скарот навінаў за 100 секундаў. Генпрокуратура обвинуватила Святлану Тихановскую, сябру инициативы «Байпол» у рыхтаванні тэракту 25 сакавіка. Телеграм-канал Антона Матолька быў прызнаны экстрэмісцкім. Ужо праз пару дзён саму Тихановскую з Матолькам, Павла Латушку і яшчэ 14 асобаў КДБ ўнёс у тэрарыстычны спіс. Улады падрыхтавалі дакументы для іх экстрадыцыі. Праваабарончы цэнтр «Вясна» прызнаў затрыманых палякаў Анджэя Пачобыта, Анжэліку Борыс, Марыю Цішкоўскую, Анну Панішаву і Ірэну Бернацкую палітычнымі зняволенымі. Беларускія ўлады вінавацяць іх у распальванні расавай ды нацыянальнай варожасці. Телеканал АНТ показал фильм «Манкурты» про злитые перамовы Натальи Эйсмонта и Дмитрия Баскова. Стверджается, что это была спецоперация по пошуку здраднікаў у своих шэрагах. Были затрыманыя подполковник КДБ и капитан Генштабу, якія перадавали звесткі шэрагу телеграм-каналаў.
Следчы камітэт распачаў крымінальную справу дачыненні кіраўнікоў беларускага фонду спартовай салідарнасці Александра Герасіміні і Алеся Апейкіна. Паводле следства яны дамагаліся пераносу з Беларусі шэрагу буйных спартовых мерапрыемстваў і тым самым учынілі шкоду нацыянальнай бяспецы ды іміджу нашай краіны. Палата прадстаўнікоў прыняла папраўкі ў шэраг законаў. Цяпер афіцыйна стрым з масавых акцыяў будзе забаронены. Журналісты будуць лічыцца удзельнікамі акцыі, уводзіцца тэрміны экстрэмісцкая сімволіка, нацысцкія злачынцы і іх памагатыя. Міліцыя і КДБ атрымаюць права прызнаваць групы грамадзянаў экстрэмісцкімі і забараняць іхную дзейнасць. Штаб Віктора Бабарыка заявіў пра стварэнне партыі «Вместе». За СІЗА КДБ экс-банкір напісаў, што партыя неабходная дзеля дасягнення нашай перамогі. За 5 дзён заяўкі на ўступленне ў партыю падалі 5000 чалавек. А мы працягваем, і што вас яшчэ чакае ў нашым выданні? Чвэрць стагоддзя саюзнай дзяржавы Беларусі і Расіі. Юбілей сціплых вынікаў і невысокіх дасягненняў. Союзное государство уже в ближайшее время сможет раскрыть свой богатейший потенциал и доказать преимущество высшей формы всесторонней интеграции. І чорны дзень беларускага футболу. 8 галоў ад бельгійскай каманды. Выпадковы вынік ці істотная памылка ў сістэме айчыннага спорту. Клубы в последнее время не очень хорошо выступают в Европе, соответственно, на уровне национального чемпионата конкуренция слабая. Ну, где расти игрокам? А пакуль вернемся да палітыкі. На гэтым тыдні беларускае і расійскае кіраўніцтва адзначала 25 гадоў будаўніцтва саюзнай дзяржавы. 2 красавіка 1996 года Александр Лукашенко і Борис Ельцин падпісалі дакумент аб стварэнні супольнасці Беларусі і Расіі. Чвэрць стагоддзя мінула. За такі працяглы час вялікія людзі будавалі бліскучай імперыі, а вялікія палітыкі прыводзілі свае народы да дабрабыту. Але, як казаў Лукашенко, я сваю дзяржаву за цывілізаваным светам не павяду. Дык чаго ж дасягнуў наш саюз? Вынікі такія сабе. За гэты час эканомікі саюзных краінаў раслі ніжэйшымі тэмпамі, чым свет у сярэднім. Пры гэтым свет далей будзе расці хутчэй, а ў саюзнай дзяржавы прагнозы вельмі невясёлыя. Дзве краіны бліжэйшыя 5 год будуць адставаць усё больш. Што тут казаць, калі па гэтым паказніку ў апошнія гады нас абганяе і Малдова, і Украіна. Даволі камічна, што менавіта з самым блізкім саюзнікам у Беларусі за гэтыя 25 гадоў здарылася самая вялікая колькасць канфліктаў і войнаў. Вось толькі частка з іх. Тарыфная вайна 1998 года, энергетычная вайна 2006-2007, мяса-малочная вайна 2009, газавая вайна 2010, рэкспартавая вайна 14-15, другая малочная вайна 16, нафтагазавая вайна 17, 18, 19, 20 таксама адзначыліся акопнымі войнамі, калі Россельгаснагляд то дазваляў, то забараняў дзясяткам беларускіх прадпрыемстваў пастаўляць прадукцыю ў Расію. Саюзнікі не могуць вырашыць і пытанне мяжы. У 95-м годзе яе з помпай ліквідавалі. Але ў 14-м Беларусь вярнула памежную зону. Расія прыняла аналагічнае рашэнне ў 2017-м. А вось крыху пра поспехі. За чвэрць стагоддзя Расія і Беларусь рэалізавалі разам 57 саюзных праграмаў па распрацоўцы новых тэхналогіяў і прадукцыі. Лічба ўражвае, менш чым па 3 праекты на год. З чаго звычайным людзям абсалютны мінімум, бо палова з гэтага тэхналогіі вайсковыя. Яшчэ 4 гады таму дзве краіны дамовіліся адмяніць роумінг, што, праўда, рашэнне дагэтуль не набыло моцы, бо не хапае часу ўсё ўзгадніць. Дарэчы, еўразвязу і ягоным 27 краінам адмена роумінгу заняла 1 год. Думаю, па выніку лепш за ўсё пра саюз Расіі і Беларусі выказаўся ў 2019 годзе ягоны колішні галоўны ініцыятар Александр Лукашенко. Цытую: «Ведаеце, які адмоўны гандлёвы баланс у нас з Расіяй? Пад 9 мільярдаў долараў. І дзе мне ўзяць гэтыя грошы, каб пакрыць дэфіцыт? Пакрываем на іншых рынках. Нам кожны год падсоўваюць новыя ўмовы. Як вынік, мы ўвесь час у эканоміцы нешта губляем, губляем і губляем. Выбачайце, нахрена патрэбны каму такі саюз?» Хачу толькі дадаць, што еўразвяз, як аб'яднанне, пачаў працаваць у 1993. Ён усяго толькі на 3 гады старэйшы за саюз Расіі і Беларусі. Хтосьці скажа так, але Еўропа аб'ядноўвалася яшчэ з 50-х гадоў. Дык і Расія з Беларусю 70 год у Савецкім Саюзе былі разам. Толькі вось чаго за гэты час дасягнулі краіны еўразвязу, а чаго гэтыя саюзнікі? Пакіну вам права адказаць на гэтае пытанне самым. А зараз на ўздагон кароткая рэтраспектыва з зацягнуўшагася будаўніцтва ад Надзеі Бельскай. Пусть заходит.
Беларусь стала на шлях вяртання ў саюз з Расіяй пасля пераломнага рэферэндуму 95-га. Вынік плебісцыту, змена дзяржаўных сімвалаў і курс на тады яшчэ толькі эканамічную інтэграцыю з усходнім суседам. Мы должны при соответствующей обстановке, очень торжественной, с участием Алексея, с участием русского и белорусского народов, открыто, возможно, на площади или в каком-то большом дворце, с определенными торжественной определенной обстановкой подписать этот договор. Свае подпісы пад дакументам аб стварэнні супольнасці Беларусі і Расіі Лукашенко з Ельциным паставіць ужо праз месяц. Свои автографы под договором об образовании сообщества президенты поставили в присутствии отцов церкви, самых влиятельных политиков и популярных артистов обеих стран. Адзіная эканамічная прастора, агульны рынок тавараў, капіталу і працоўнай сілы. Такімі былі ўмовы першай дамовы. Саюзная ж дзяржава пачынае стварацца толькі ў 1999 годзе. Союзное государство уже в ближайшее время сможет раскрыть свой богатейший потенциал и доказать преимущество высшей формы всесторонней интеграции, особенно тем, кто сегодня стоит рядом и смотрит, как мы пойдем в этом направлении. Не такой простай аказалася сцяжынка, толькі самыя гучныя спрэчкі. 2007 Расія пагражае Беларусі застацца без газа. 2009 першая малочная вайна, калі Расія закрыла свой рынок для беларускай малочнай прадукцыі. 2014 Беларусь аднаўляе памежную зону. 2017 ўжо Расія вяртае пункты пропуску на супольнай мяжы. 2019 Расія пачынае так званы падаткавы манеўр, і Беларусь патрабуе кампенсацыі за мыты, якія ўжо не асядаюць у айчынным бюджэце. 2019 спрэчка пра гэтак званыя дарожныя карты, змест якіх невядомы дагэтуль. 2020 Расія праз пандэмію закрывае мяжу. Саюзная дзяржава пад пагрозаю. Мы готовы ісці згодна з гэтай дамовай, але жалезабетонны прынцып, роўныя ўмовы для людзей, прадпрыемстваў, дзяржаваў. Цяпер усё парушана, а каранавірус парушыў і апошні. Самае галоўнае – роўныя ўмовы для людзей. Але пасля апошніх прэзідэнцкіх выбараў галоўным стала захаванне ўлады. Лукашенко зноў гатовы інтэгравацца, пакуль Крэмль яго падтрымлівае. Зноў гучаць словы пра гатовасць падпісаць таямнічыя дарожныя карты. Новая дата ўжо да канца месяца. Надзея Бельская, Белсат. Ну а цяпер пра спорт. Глыбокае расчараванне сустрэла беларускіх футбольных заўзятараў. Нацыянальная зборная пабіла антырэкорд, прайграўшы бельгійцам з нейкім ашламляльным вынікам 0-8. Соцсеткі выбухнулі здзеклівымі жартамі, ад чаго горыч паразы не зрабілася меншай. Трэнер каманды Міхаіл Мархель прынёс прабачэнні за слабую гульню, але галоўнае зараз пытанне, што адбываецца з беларускім футболам і як не паўтарыць такі вынік. Пра гэта пагаворым неўзабаве ў нашай студыі, а пакуль крыху футбольнай гісторыі ад Алеся Баразенкі. Ад гістарычнай перамогі над Нідерландамі 1-0 перамога каманды Сергея Боровскага. Хто мог гэтага чакаць? Да ганебных 0-8 ад Бельгіі. Гісторыя футбольнай зборнай Беларусі распачалася ў 1992 годзе з нічыйнага таварыскага матчу супраць суседняй Літвы. Кваліфікацыю на свой першы топ-турнір Еўра-96 беларусы скончылі на 4-м месцы ў групе, аднак гучна заявілі пра сябе перамогаю над Нідерландамі, адною з наймацнейшых камандаў таго часу. Наступныя два адборачныя цыклы пад кіраўніцтвам Міхаіла Вергіенкі і Сергея Бароўскага, якія змянялі адзін аднаго на пасадзе, беларусы нязменна сканчвалі на апошнім месцы ў групе, чаргуючы моцныя выступленні, напрыклад, два нічыйныя вынікі супраць італьянцаў з паразамі ад Андоры ды іншых футбольных карлікаў. Пачатак 2000-х гадоў стаўся паспяховым перыядам беларускага футболу. Нацыянальная зборная пад кіраўніцтвам Эдуарда Малафеева выдала шэраг яркіх і, што галоўнае, паспяховых матчаў, сярод якіх асабліва выдзяляецца хатняя перамога над камандою Польшы з покерам Романа Васілюка. Kukiełka, Dudek, Wasiliuk jest niebezpiecznie, Wasiliuk 3-0. Наша каманда да апошняга змагалася за пуцёўку на чэмпіянат свету, але ў апошніх матчах згубіла пункты ў сустрэчах з Украінаю і Уэльсам, ды засталася на 3-м месцы ў групе. Аднак развіць адносны поспех не ўдалося. Кваліфікацыю на Еўра-2004 Беларусь праваліла, па хадзе атрымаўшы найбуйнейшую да нядаўняга часу паразу ў сваёй гісторыі. 0-5 ад не самай моцнай каманды Аўстрыі. Не дапамагло і ўліванне свежай крыві з моладзевай зборнай, якая ў тым жа годзе ўпершыню трапіла ў
у асноўную стадыю чэмпіянату Еўропы. Ратаваць беларускі футбол у 2007 даверылі немцу Бернту Штанге. І хоць трапіць на топ-турнір Беларусі так не ўдалося, але менавіта пры замежным спецыялісце каманда атрымала статус так званага еўрапейскага серадняка, здабыла шэраг гучных перамогаў і дабілася найлепшай, 37-й пазіцыі ў рэйтынгу FIFA за ўсю гісторыю. Пасля Штанге каманду ўзначальвалі выключна беларускія адмыслоўцы. Аднак ні Георгію Кандрацеву, ні Александру Хацкевічу, ні Ігару Крывушэнку не ўдалося дамагчыся прагрэсу ў гульні і выніках зборнай. У 2019 годзе новае кіраўніцтва футбольнай федэрацыі зрабіла стаўку на Міхаіла Мархеля. І хоць той не выканаў задачы прайсці на Еўра-2020, Мархель працягнуў рыхтаваць каманду да чэмпіянату свету ў Катары. У стартавым туры кваліфікацыі беларусы атрымалі валявую перамогу над эстонцамі 4-2. Што праўда, супернікі выступалі без асноўных гульцоў, у якіх дыягнаставалі каранавірусную хваробу. Ну а потым быў матч з бельгійцамі. Ну а вынікі гэтага матчу і прывялі да таго, што мы абмяркоўваем футбольную тэму ў сённяшняй праграме. Маім суразмоўцам вядомы спартовы журналіст, колішні аўтар і вядучы тэлепраграмы «Час футболу» на беларускім тэлебачанні Мікалай Хадасевіч. Вітаю вас. Да, всем прывітання. Спадар Мікалай, вось гэта самая вялікая параза беларускай зборнай у гісторыі. І хочацца задацца ўсё ж такі пытаннем, ці гэта выпадковасці, якія ў спорце здараюцца, ўсё ж такі бываюць і лепшыя, горшыя дні. Ці гэта нейкі вось ланцужок падзеяў прывёў да таго, што гэты вынік, ён быў наканаваны проста беларускай зборнай? Ну, конечно, как в любом футбольном матче, иногда везет, и ты побеждаешь, причем больших соперников, но все равно за основу надо брать некую последовательную работу, которая приводит к тому же везению или, допустим, невезению. Я думаю, что история с поражением 0-8 от Бельгии – это как раз-таки планомерное снижение уровня мастерства и готовности выступать на международной арене наших ведущих исполнителей, в том числе в составе ведущих клубов чемпионата Беларуси, и плюс какой-то совершенно очевидный, невразумительный психологический фон, который присутствует в составе национальной сборной. Не у тренерского штаба, я думаю, просто у игроков, которые выходят на поле. Показательно поражение именно в таком эмоциональном фоне в решающем матче полуфинала Лиги наций от сборной Грузии при прочих равных, да. Ну а теперь Бельгия, команда, которая в принципе находится на первом месте в рейтинге FIFA, который обладает просто фантастическим подбором исполнителей, и конкретно в этом случае даже не позволила нашей сборной что-то предпринять с точки зрения разрушения. То есть это такая финишная черта, к которой мы пришли, скажем, за последние десятилетия, наблюдая за тем, как белорусский футбол не то чтобы развивается, а просто плывет по течению. Вы узгадали эмоцыйны фон, ці правільна я разумею, што гэта нейкім чынам звязана таксама з фактарам сітуацыі ў краіне сённяшняй у Беларусі? Да, безусловно, я думаю, что ці гэта ўплывае? Вось скажыце, спадар Мікалай, ці гэта вось гэты фон, тое, што ў краіне адбываецца, яно нейкім чынам перакладаецца таксама на зборную, увогуле на спорт? Да, конечно, безусловно. Я именно это имею в виду, о том, что футболисты, которые играют за главным образом белорусские клубы, они так или иначе находятся в контексте всех событий, которые происходят в стране, и когда собираются в сборную, и потом перед ними ставится задача что-то решать, как сказать, психологический фон, он может быть не самый главный вообще в спорте, но тем не менее при прочих равных имеет просто тотальное значение. Вот я не случайно приводил пример именно противостояния с командой Грузии, а не с бельгийцами. Там это было наиболее видно. То есть когда нужно решать задачу, исполнять мечту, которая была у всех, и в том числе в тех, кто выходит на поле, не хватает вот этой концентрации, не хватает понимания, что надо сделать сверхусилия. Ровно только от того, что у тебя, наверное, у ребят внутри есть какое-то такое совершенно другое состояние эмоциональное, что дело сейчас не конкретно в этой победе, вообще в каком-то там в потоке новостей, которые происходят вокруг. А ці ўвогуле ў сувязі з гэтай паразай у вас ёсць нейкія пытанні, напрыклад, як у спартовых журналіста, як у заўзятара футбольнага напрыканцы? Ці у вас ёсць нейкія пытанні да кіраўніцтва беларускага футболу?
У меня были вопросы к руководству в отношении тренерского штаба сборной после невыполненных задач в 2020 году. Нормальное явление, если тренер не справляется с поставленными задачами, его отправляют в отставку, но там было продление контракта на следующий отборочный турнир, и это такой максимум доверия, который в то же время дает всем болельщикам и журналистам понять, что вы можете сколько угодно задаваться вопросами, критикой и так далее. У нас абсолютно свое видение пути, по которому развивается белорусский футбол и национальная сборная. Я думаю, что вопросы ситуативные могут возникать по тому или иному поводу, но, знаете, если каждую неделю, как в моем случае на YouTube-канале, ты задаешь все больше вопросов, не получая на это ни ответов, ни каких-то действий со стороны людей, которые принимают решения, то рано или поздно вопросы просто заканчиваются, они становятся исключительно риторическими. Спадар Миколай, давайте зараз паслухаем разам адказы жыхароў сталіцы, што яны думаюць пра гэтую паразу, пра прычыны, якія за ёй крыюцца, пасля чаго працягнем з вами яшчэ размову. Клубы в последнее время не очень хорошо выступают в Европе, соответственно, на уровне национального чемпионата конкуренция слабая. Ну, где расти игрокам, в общем-то. То есть, когда условный Батэ, там, не знаю, Динамо Брест, ну, все наши лидеры просто всех обыгрывают там в чемпионате в одну калитку, естественно, вариантов немного для именно какого-то роста. То есть, не хватает конкуренции банально во внутреннем чемпионате. Беларусь в последние моменты, скажем, с мая прошлого года вообще что-то проигрывает, знаете. И в социальном контексте, и в финансовом контексте. Вот, ну, то, что спорт пойдет на проигрыш, тоже было ожидаемо. А ну кто виноват? Ну, кто виноват? Наша власть. Пусть стремятся. Ну, потому что, типа, у них были составы классные, типа, из Реал Мадрида там были всякие футболисты знаменитости. Но у нас что, футболисты такие себе. Ну, типа, играть не умеют, но слабо очень. Нет мотивации у людей, разбалованные. Ну, движение вниз на протяжении 30 лет уже. Деньги вкладывают никуда, вот что я считаю. Получают деньги ни за что. Наши футболисты. У нас намного ниже уровень, и финансирование как раз из-за этого и снижается, что нет результата. Если так будет продолжаться, то будем играть, может, на уровне сборной Мальты какой-нибудь, не знаю. Ну, верховное руководство. Не бывает плохих солдат, бывают лишь плохие генералы. Я считаю так. У нас полно отличных спортсменов. Мы працягваем размову з Михайлаем Хадасевічам, спартовым журналістам. Ну вось вы чулі адказы беларусаў. Дарэчы, рэмарку кароткую ставлю. Заўсёды падабаюцца спартовыя пытанні беларусаў, таму што наконт палітыкі не ўсе маюць сваё меркаванне. Вось наконт футболу, напрыклад, заўсёды ўсе маюць што сказаць. Кожны мае сваё меркаванне і ведае, як зрабіць гэта лепш. Калі працягнуць нашу з вами размову, то умоўна хацелася б яшчэ паразмаўляць пра асобу трэнера нашай зборнай, пра працу Мархеля. Ці ён спраўляецца з гэтай задачай, ці нам не патрэбен, напрыклад, як калісьці замежны проста трэнер прывесці яго. Я ведаю, што кіраўніцтва кажа, што няма грошаў на замежнікаў, але ці ў гэтым сапраўды прычына? Ну, это очень интересное определение, которое дает Владимир Базанов, когда говорит, что нет денег на иностранца. Мне кажется, что бюджет на год, в том числе с дотациями от УЕФА и ФИФА, составляет порядка 8-10 миллионов долларов в год. И задача, наверное, развивать футбол. Да? Тут вкладывается не совсем то понятие главного тренера национальной сборной. Он главным образом не тренер, а проводник, скажем, многих идей для того, чтобы вид спорта развивался. Так было с Бертом Штанге, который сегодня упоминали. То есть вот как раз-таки он не столько стратег, тактик или там психологический какой-то лидер, да, в раздевалке, а человек, который очень много сделал для того, чтобы к сборной относились по-другому. Вот с этих позиций, конечно, нашей национальной команде иностранец подошел бы, да, причем иностранец за небольшие деньги, мне кажется, можно было бы найти, с мотивацией работать, показывать себя, в общем, такая площадка, где он мог бы заявить о себе на международной арене как тренер. Ну, так бывает. Другой момент, что, я думаю, сборная Беларуси не совсем привлекательна в своем кадровом потенциале. Это надо было тоже учитывать, да, и этот поиск тренера может ни к чему
не привести. И с другой стороны, и еще с одной стороны, точка входа в 2021 году на пост главного тренера сборной Беларуси в контексте жизни страны, это тоже большой вопрос для иностранцев и вообще для кого бы то ни было. То есть даже, наверное, мы тут приходим к тому, что какой-то определенный тупик рисуется, и из этого тупика выход мне очень тяжело найти, вот даже чтобы предположить. Но я могу предположить, что сделает Дом футбола даже после поражения 0-8 от сборной Бельгии. И это будет решение вполне себе логичное, просто оставить Михаила Мархеля и попробовать через молчание продолжить вот эту вот жизнь дальше. І апошняе тады пытанне, а калі нічога не мяняць, ці будзе мяняцца вынік? Ну, конечно, нет. Ответ же очевиден. Дзякую вам вялікі. Мікалай Хадасевіч, спартовы журналіст, аўтар і вядучы таксама праграмы о футболе колішні, што праўда вядучы на беларускім тэлебачанні. Дзякую вам вялікі за гэтую размову. А я хачу нагадаць нашым гледачам, што былі ў гісторыі Беларусі і тыя моманты, калі беларускім футболам ганарыліся нават тыя, хто ім асабліва не цікавіўся. Буду аптымістам і выкажу спадзеў, што прыйдзе час, калі наша нацыянальная каманда зноўку знойдзе сваю гульню, ды што можа яшчэ больш важна, стане сапраўды народнай. Тады прыйдуць і перамогі, а мы ўсе разам на стадыёне адчуем тое, што адчувалі заўзятары падчас той самай легендарнай перамогі над Нідерландамі. Давайте яе ўзгадаем. Дорогие сябры, пачынаем. Вы бачыце гэтую панораму, якая ці неправда так радуе вока. Ужо нават і не успомніш, калі апошні раз столькі балельшчыкаў было ў нас на Дынамо. Зноў Сергей тут. Хоць пра расстаноўку ігракоў верніка дакладна на Загмантовіча. Андрэй вышэй матч у прамым эфіры, а ў нас у Беларусі не. Ставлю шматкропі з надзеяй. Герасимец, варатар выйшаў, далёка з ворот, вароты пустыя, востры вугал, і Сергей Герасимец забівае мяч. О, якое соло сёмага нумара, які зараз там танец на дорожцы, нават не станецца. Выбуху з Клевскай эмоцый. Ну, дорогие сябры, я думаю, что мы с вами чакали першую и гучить финальный свисток румынского арбитра Адриана Порумбою. Дорогие сябры, якие цудоўныя чэрвеньскія дни подарили нам с вами футболисты олимпийской и национальных сборных Беларуси. На наступным тыдні 11 красавіка споўніцца 10 год тэракту ў менскім метрапалітэне, у выніку якога загінула 15 асобаў, а сотні былі параненыя. Было праведзенае следства і даволі хуткі паказальны судовы працэс. Дмітрыю Канавалаву і Владзіславу Кавалёву хутка вынеслі вырак і гэтак жа хутка расстралялі. Але праз шматлікія нестыкоўкі ў расследаванні і агульны слабы давер грамадства да беларускай праваахоўнай сістэмы, шмат у каго, нават з эксперцкага асяроддзя, засталіся пытанні і сумневы адносна ўсёй гэтай справы. Але гэта тэма ўжо для нашага наступнага тыдня. Я ж на гэтым з вамі развітваюся. Беражыце сябе і сваіх блізкіх і заставайцеся з Белсатам.